Прывітанне, сябры! Добрый зорный вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Зараз Яна павінна прыйсці, і я вырашу яе з Элінай пазнаёміць. Эліна, ты толькі глядзі, мяне не падвядзі. Выскокваеш, як толькі скажу «Касмалай». Не хвалюйся, Топачка, я ўсё запомнила. Крочить весело усім нам по просторах, по просторах. Чуеш? По просторах. Янка, ідзе, хавайся, хавайся. Во, ага. І вядома напяваць лепіхорам, лепіхорам, лепіхорам. Добрый вечар усім. Салют! Ой, а ты чаму так дзіўна апрануты, Топа? А я не тупа сёння. Ха, а хто ж ты тады? Я доктор космічных навук Ахатоп Косматоп. Ага, так я табе і поверила. А калі мару твою здзейсню, поверишь? Якую мару? Ну вось, можешь успомнить, что ты казала у дзень космонавтыкі? Ой, я казала, что хотела б, каб у мяне была сяброўка з якой-небудзь іншай планеты. Без проблем. Что без проблем? Без проблем будзе зараз табе такая сяброўка. О, жартуеш? Ой, Николечки! Я, доктор космічных навук Ахатоп Косматоп, начарую іншапланетную дзяўчынку. Касмалай! Ой! Топа, гэта хто? Твоя Мара, дзяўчынка з космосу асабістай персонай. Не можа быць! Чаму не можа быць? Я Эліна. І размаўляе па-нашаму, і выглядае як звычайная дзяўчынка. Ты, пэўна, як і Данік у наш двор пераехала, так? І з Топам дамовіліся мяне разыграць. Ды не, Яначка, я адтуль, з адной прыгожай планеты далёкай галактыкі. Просто жыхары на планете Эліны вельмі падобныя на зямлян. Не выдумляйце, я ўсё роўна не веру. Вось няверка якая. Ну, прыйдзецца прадэманстраваць табе мае звышздольнасці, каб паверыла. Якія такія звышздольнасці? Зараз убачыш, якія. Увага, увага! Праз некалькі секунд на вашых вачах адбудзецца матэрыялізацыя ў прасторы. Эліна, па маёй камандзе. Добра. Глядзі, Янка. Касмалай! О-о! Зараз паверыла? А яшчэ што ты можаш? Я магу памяншацца і павялічвацца ў памерах. Ого! Ой-ок! А я пра гэтыя твае здольнасці не ведаў. Цяпер зразумела, як ты у гарлачыку змясцілася. У якім яшчэ гарлачыку? Проста касмічная капсула, у якой я прыляцела на вашу планету, вельмі падобная на гарлачык. Гэта спецыяльна так прыдумалі для канспірацыі? Так, Топа. Мы з Буслікам выпадкова разбілі той гарлачык, калі ў мяч гулялі. Вось так з Элінай і пазнаёміліся. Вы толькі не думайце, што я нейкая асаблівая. На маёй планеце усе жыхары сілай думкі і рэчы рухаюць, і знешнасць мяняюць. Дык, значыцца, гэта ты Топу так змяніла? Так. Ну, просто мы, Янка, хотели, каб твоё знаёмство з Элінай прайшло незвычайна, каб я таксама па-касмічнаму выглядаў. Топа, а хто яшчэ ведае пра касмічную дзяўчынку? Толькі Буслік і гледачы калыханкі. А зараз і ты. А для ўсіх астатніх гэта пакуль сакрэт. Ой, па
Слухай, Еліна, дык з такімі здольнасцямі ты можаш у нас зоркай цырка стаць. А что? Это идея. А мы будем твоими ассистентами. Уявите афиши. Дзяўчынка з незвычайнымі здольнасцямі і яе сябры. Здорово, правда? Не, не и не. Я ж сказала, я самая звычайная дзяўчынка. На моей планете усе жыхары такие. Это на твоей планете. А у нас того, что можешь ты, никто не может. Так, Еліначка, згаджайся. Цырк гэта так прыгожа. Не угаворвайце, я не могу. Ну чаму? Бо у мяне зусім іншая мэта прылёту на зямлю. Якая яшчэ мэта? Справа ў тым, што болей за ўсё мяне цікавяць пытанні выхавання. Ты што, настаўніца? Амаль. Я заканчиваю зорную акадэмію па гэтай спецыяльнасці, і мне трэба напісаць дыпломную працу. Вось яно як. Значит, доследовать нас прилетело. А я думал, что мы сябры. Эх ты! І я так радавалася, што ў мяне будзе касмічная сяброўка. Ой, Топа, Яночка, вы што надзьмуліся? лети назад на свою планету. Так, ляці. Мы не хотим быть подопытными трусами. Не хочам. Ну вы і прыдумалі. Я не збіраюся ніякіх вопытаў над вами праводзіць. А что збираешься? Я збіраюся з вами сябраваць. Навучыце мяне розным гульням, раскажаце пра дзяцей зямлі. Мне гэта ўсё так цікава. Значыць, ты хочаш, каб мы цябе вучылі? Ну, можна і так сказаць. Ну что, Янка, сгодимся? Згадзімся. Я настаўніца ў іншапланетных дзяўчынак яшчэ ніколі не была. Значыць, мір? Мир! И мультик у додаток. Ну, а зараз вам спаць трэба. Нам і ўсім маленькім гледачам праграмы. А ты что будешь робить, Элина? А я ў свой зорны дзённік запішу ўражанні пра сённяшні дзень. І пра нас напішаш? Абавязкова. Доброй ночи, девчонки и хлопчики. І цікавых усім зорных сноў. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.